Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, збираемся разом в нашем костеле, каб адзначыць великую урачыстасць Епіфаній, альбо, перакладаючы на нашу мову, аб'яўлення Пана. Гэтая урачыстасць адна з самых старажытных хрысціянскіх. Разам з пасхальнымі урачыстасцямі яна са старажытнасці адзначаецца вось ва ўсім касцёле. І менавіта з гэтай урачыстасці пазней паўсталі яшчэ дзве. Адну мы нядаўна святкавалі, гэта Божае нараджэнне. Адно яшчэ будзем святкаваць у бліжэйшую нядзелю, гэта свята Хросту Пана. Калісьці гэта ўсё адзначалася у адзін дзень, у дзень Епіфаніі. Таму што гэтае свята, якое сёння адзначаем, гэта свята ўдзячнасці Богу за тое, што Ён з уласнай ініцыятывы захацеў нам адкрыцца, аб'явіцца нам, паказаць, кім Ён ёсць і як моцна нас любіць. Сёння мы ўспамінаем важныя падзеі. Канешне ж, Божае нараджэнне. Канешне ж, прыйсце трох каралёў, трох мудрацоў з усходу, каб пакланіцца Хрысту. Сёння таксама момант публічнага першага аб'яўлення Хрыста падчас хросту ў рацэ Ярдан таксама ўзгадваецца. І таксама першы цуд Езуса у Кане Галілейскай, калі Ён перамяніў ваду ў віно. Вось усе гэтыя падзеі, дзе першы раз людзям было аб'яўлена гэтае вялікае святло, сёння мы адзначаем. І ў гэтым духу удзячнасці, праслаўлення Бога за Яго вялікую любоў, за тое, што Ён выбраў нас, такіх, якія мы ёсць, каб нам адкрыцца, мы распачынаем гэтую Эўхарыстыю, якую цэлебрую ў інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі ўсіх нас, у інтэнцыі нашых сем'яў, у інтэнцыі ўсіх тых, хто можа на дадзены момант далёка ад Бога, каб гэтае Божае аб'яўленне не было дарэмным у нашым жыцці, каб мы сапраўды прынялі яго. І гэта, напэўна, самае вялікае шчасце, якое можа для нас быць. На пачатку гэтай святой літургіі перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі
Боже, Ты святлом цудоўнае зоркі аб'явіў сёння народам Твайго адзінароднага Сына. Дай просім, каб мы, што ўжо спазналі Цябе праз веру, былі даведзеныя да сузірання бляску Тваёй велічы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися, Єрусалим, бо прийшло Твое святло, і слава Пана узышла над Тобою. Бо вось темра покриє землю, і змрок народи, а Пан узыйде над Тобою, і слава Ягоная з'явиться над Тобою. І пойдуть народи до Твоего святла, і королі до бляску Твоего усходу. Узнімі вочы свае і паглядзі навокал. Усе яны збіраюцца, ідуць да Цябе. Сыны Твае прыходзяць здалёк, і дачок Тваіх нясуць на руках. Тады ўбачыш Ты і заззяеш. Затрапеча ад радасці сэрца Тваё, бо багацці мора паплывуць да Цябе. Прыйдзе да Цябе скарб народаў. Закрые Цябе мноства верблюдаў, маладых верблюдаў з Мадыяну і з Эфы. Усе яны прыйдуць з Сабы, прынясуць золата і кадзіла, і абвяшчаць будуць хвалу Тваю». Гэта Слово Божие. Все народи свету служить будуть Пану. Все народи свету служить будуть Пану. Боже, дай суд Твой королю и сыну короля Твою справедливость. Няхай судит народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих поводле права. Все народы свету служить будуть Пану. У дні Ягони закрасує справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц, и буде он пановать от мора до мора, и от раки аж до краю земли. Все народы свету служить будуть Пану. Короли Тарсису и островов принесут Ему дары. Короли Аравии Савы складут данину, и поклонятся Ему все короли. Все народы будут служить Ему. Все народы свету служить будуть Пану. Бо Он визволить убогого, який Яго клича, и пригнеченого, який допомоги немає. Змилуется Он над бедным и убогим, и души бедных урадует. Все народы свету
Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, вы чулі пра ўдзяленне ласкі Божай, дадзенай мне дзеля вас, бо праз аб'яўленне мне была адкрыта таямніца. Яна не была адкрыта сынам чалавечым у мінулых пакаленнях, так як цяпер адкрылася святым апосталам ягоным і прарокам праз духа. Гэта значыць, што і язычнікі з'яўляюцца сунаследнікамі і членамі аднаго цела і саўдзельнікамі абяцання ў Езусе Хрысце праз Евангелие. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Мы бачили зорку ягоную на усходе и пришли поклониться Ему. Аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Матфея. Калі ж Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім у дні караля Ірада, вось мудрацы з усходу прыбылі ў Єрусалем, кажучы: «Дзе нованароджаны кароль юдэйскі? Бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся і ўвесь Єрусалем з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх: «Дзе павінен нарадзіцца Месія?» Яны сказалі яму: «У Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: «І ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіль». Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і старанна шукайце дзіця. Калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і ўпалі і пакланіліся яму. І, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і міру. І папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, сапраўды маё сэрца прям разрываецца ад радасці, бо я абсалютна не чакаў, што калі будзем выходзіць на імшу і будзе столькі людзей. Што, здаецца, я ўжо больш чым 3 месяцы тут знаходжуся ў Маладзечна, а ўсё не магу сапраўды прызвычаіцца, што нас так шмат. І гэта сапраўды вельмі вялікая радасць, як цяпер мы святкавалі Божае нараджэнне, як маліліся на заканчэнне Новага году. І цяпер, сапраўды, гледзячы на вас, мне прыпамінаюцца словы нашага эмерыта арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча, які ў Буцлаве вельмі часта казаў: «На Беларусі Бог жыве».
Вось сапраўды пажыўшы дзесьці ў іншых краінах, у Італіі, у Польшчы, гледзячы, колькі нас тут сёння, вось хочацца такое нашае сапраўды дацаніць. І чаму мы сёння прыходзім у касцёл, каб святкаваць менавіта гэтае свята, якое паміж намі называем трох каралёў. Свята аб'яўлення Пана, так гледзячы на тое, што брат Улад на самом пачатку казаў, што вось гэтыя падзеі, што нараджэнне Хрыста, што каралі прыходзяць, аб'яўлення Хрыста падчас хросту, калі Бог кажа: «Ты мой сын умілаваны», і таксама цуд у Кані Галілейскай, па сутнасці гэта ў кожным Евангелі, калі мы возьмем, гэта самы першы знак ці самы першы цуд, які Езус здзяйсняе. Вось менавіта ў Евангелі паводле святога Лукі і святога Мацвея самым першым з'яўляецца Божае нараджэнне. У Евангелі святога Марка вось першы гэты цуд, ён з'яўляецца тады, калі Христос прыходзіць прыняць хрост. І у Евангелі паводле святога Яна таксама першым цудам, а святы Ян называе гэта першым знакам, становіцца менавіта гэты цуд у Кані Галілейскай. Гэта той момант, калі Бог паказвае сябе такім, які ёсць, калі Бог ламае усялякую людскую логіку. І для нас гэтае свята сённяшняе таксама з'яўляецца запрашэннем, каб паглядзець на Бога, можа так нават выйсці трошачку за сваей зоны камфорту і паглядзець на Бога такім, якім ён ёсць. Можа памаліцца таксама, каб Бог нам аб'явіў сваю тоеснасць, сваю такую існасць такім, які ёсць, але не такім, якім мы часамі хацелі б, каб ён быў. І глядзіце, што кажа нам сёння Евангелие пра гэтых трох каралей, пра гэтую падзею. Самы першы сказ кажа, што Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім, у дні караля Ірада. Бэтлеем з габрэйскай мовы перакладаецца як дом хлеба. І гэта неспроста, што гэта месца так называецца, што ў той зоне былі вельмі пладародныя землі. Што таму такая назва дом хлебу, бо вельмі шмат рознай пшаніцы, аўсу, вельмі шмат розных раслінаў там расло і прыносіла плёны. Таму гэты дом так назвалі, гэтая мясцовасць так назвалі. Таксама з гэтай мясцовасці паходзіў кароль Давід, той чалавек, якога лічылі сапраўдным каралём, якога таксама лічылі збаўцам народу ізраільскага, бо за яго панавання Ізраіль дасягнуў вельмі вялікай палітычнай вагі, таксама пашырыў свае межы вельмі моцна. І таксама Бэтлеем з'яўляецца месцам там, дзе была пахаваная любая жонка Якуба Рахель, тую, якую ён найбольш з усіх любіў, якая нарадзіла яму сына, але таксама яна сама памерла пры нараджэнні гэтага сына. І таксама да сённяшняга дня гэта месца з'яўляецца месцам, пунктам, мэтай вельмі шматлікіх пілігрымаў, якія просяць Бога аб патомстве, якія моляцца маці за сваіх дзяцей. І вось у гэтым месцы нараджаецца Христус, у гэтым месцы нараджаецца Езус. У кнізе прарока Міхея за 700 год да нараджэння Езуса была абвешчана гэта праўда. Тое, што мы чуем, калі Ірад ідзе да першасвятароў, калі Ірад у святароў пытае, дзе павінен нарадзіцца Месія, святары яму адказваюць: у Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: «І ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». Гэты тэкст быў напісаны 2700 год таму. І паглядзіце, што нібы падзеі адбываюцца ў Єрусаліме. Нібы ўсе гэтыя падзеі адбываюцца ў юдэйскім народзе, у якім вера перадавалася з пакалення ў пакаленне, дзе яшчэ не было занадта напісаных кніжак, дзе пра Бога не можна было прачытаць, а толькі пачуць. І вось ад бацькі да сына з кожным пакаленнем была малітва перад Пасхай, такая так званая Хагада, калі габрэі расказвалі, як Бог сатварыў сусвет, як збавіў свой народ. І што вельмі цікава, паглядзіце, гэтыя габрэі, яны знаходзяцца, Єрусалім ад Бэтлеему не так далёка знаходзяцца. Яны жывуць вось у гэтым усім. Яны мелі прарокаў, яны кожны год чулі пра нараджэнне гэтага Месіі, ён нараджаецца,
І ніхто ўвогуле не здае сабе справы, што гэта здарылася. Прыходзяць 3 мудрацы, так званыя мудрацы, недзе з усходу, ніхто занадта не ведае адкуль, якія не пра Хрыста, не пра Бога Айца ніколі не чулі, і кажуць: сёння вам нарадзіўся новы кароль юдэйскі. Паглядзіце, я думаю, што таксама гэта для нас можа быць часамі такім знакам таксама, што можам прыходзіць у касцёл, можам маліцца, хто там больш, хто менш, а часамі бывае так, што Бог, ён вось блізка-блізка дзесьці на выцягнутай руцэ, а нашы, скажем так, такія хвалі духоўныя не настроеныя, каб яго прыняць, не настроены, каб яго заўважыць. Бо гэтая тэма зоркі, паглядзіце, якая прыгожая ў сённяшнім Евангелі. Бенедыкт XVI, ён кажа, што людзі страцілі пачуццё сэнсу жыцця, бо перасталі глядзець на зоркі. Вось быўшы папа Бенедыкт, ён так казаў у кантэксце, што гэтае штучнае святло, якое мы набудавалі ў нашых гарадах, яно перашкаджае нам убачыць зоркі. Таксама мы цяпер з моладдзю нашай ездзілі ў Семярнікі, тут недалёка ад Маладзечна, з суботы на нядзелю, дзе нівогуле няма ніякіх ліхтароў, штучнага святла, нічога абсалютна. Ты выходзіш на вуліцу, і гэта неба, яно здаецца нават бліжэй табе, што гэтыя зоркі прыгожыя, сузор'і маглі нават пабачыць, паназываць іх трошачку. Паглядзіце, што вось як Бенедыкт прыгожа кажа, што людзі страцілі сэнс, бо не глядзяць на зоркі. Таму што людзі не заўважаюць гэтай прыгажосці, якая адбываецца навокал. Людзі перасталі таксама заўважаць Бога ў сваім жыцці. Вельмі шмат фізікаў таксама яны былі веруючымі людзьмі, ці Эйнштэйн, ці Ньютон. Я так часамі сабе задаю сам сабе пытанне, чаму? Бо таксама фізіка, напрыклад, кажа, што фізікі могуць дайсці да моманту, калі стварыўся сусвет, і кажуць пра тэорыю вялікага выбуху, тэорія большого взрыва. Але тыя самыя фізікі кажуць, але што было 2-3 секунды перад гэтым выбухам, ніякі чалавек, ніводзін чалавек не можа сказаць. Вось фізікі, нават людзі навукі, людзі, якія вельмі моцна вераць менавіта ў навуку, яны кажуць, мы самі не ведаем, якая таямніца была перад гэтым. Паглядзіце таксама, калі глядзець на зоркі, на захады сонца, на ўсходы сонца, вельмі прыгожыя, захапляцца гэтымі колерамі, але так папросту сабе падумаць, што наша планета нейкім неверагодным вобразам, можна сказаць, вісіць у космосе. Навокал няма ні паветра, ніякія тэмпературы 300-400 мінус градусаў Цельсія. Гэта сонейка, луна. Мы настолькі прызвычаіліся, што з раніцы ўстае сонца, вечарам гэты заход сонца, ідём на працу, дзеці, вучоба, яшчэ штосьці. А што столькі прыгажосці вакол нас. І не толькі прыгажосці вось такой натуральнай, а таксама прыгажосці ў іншых людзях. Што, можа быць, гэтае свята сённяшняе вучыць нас заўважыць штосьці маленькае ў іншым чалавеку. І не абавязкова, можа, які ходзіць у касцёл нават. Бо паглядзіць, гэтыя мудрацы, яны не былі веруючымі людзьмі. Яны прыйшлі, імі кіравала, можа, некая ахвота убачыць штосьці новае, ахвота штосьці адкрыць у сваім жыцці. Бо яны былі астраномамі, можа, астролагамі, штосьці там думалі. Яны прыходзяць і аб'яўляюць гэтую праўду. Можа, гэта для нас таксама знак убачыць у чалавеку ў працы, можа, ён штосьці Божае мае, убачыць у сваім сябры, а можа, нават у тым чалавеку, які нам не падабаецца, а можа, у ім таксама ёсць штосьці, чаго я магу ад яго навучыцца. І вось гэтыя мудрацы таксама вельмі цікава, што яны ішлі за гэтай зоркай. Некаторыя даследчыкі, гісторыкі кажуць, што яны, можа быць, прыйшлі з Ірану, што вось гэтыя землі Месапатаміі, з Ірану да Бэтлеему дзесьці каля 1000 кіламетраў. Можете сабе ўявіць, што кіравала гэтымі людзьмі, што яны не ведаюць, ці пешком, ці там, як мы каля дэкарацыі паставілі нейкіх верблюдаў, там яшчэ кагосьці. 1000 кіламетраў ідуць, каб нешта ўбачыць. Прыйшлі, пытаюць, пакланіліся і пашлі назад. Я вось думаю, таксама ад гэтых мудрацоў можам навучыцца такой, не ведаю, жадання жыць, такой вось пасіі да жыцця. Штосьці можа таксама ў сабе адкрыць, а што мяне напаўняе жыццём?
Што мне дае сілы прайсці пешком 1000 кіламетраў і прыйсці і быць шчаслівым? Можа, таксама гэта вобраз нашага жыцця, што вось ідзём, куды ідзём, не ведаем, куды ідзём, што каб Христос таксама асвятляў наш гэты шлях, каб Христос, яго святло было святлом гэтай зоркі, які таксама пакажа нам сэнс нашага жыцця, сэнс нашых змаганняў, сэнс перажыванняў і іншага таксама. І глядзіце, таксама вельмі прыгожыя факты я сёння пачуў пра гэтых 3 каралёў, а нават некаторыя крыніцы кажуць, што гэтых каралёў было 4. Вось увогуле Евангелле нічога не кажа пра лічбу гэтых мудрацоў. Нават у беларускім перакладзе мы кажам мудрацоў. У грэцкім слове ужыта слова магіі, можна было б сказаць чарадзеі. І я думаю, што папросту на беларускую, на польскую мову не перакладаецца як чарадзеі, як магі, бо ў нашых мовах гэтае слово мае адцень трошку негатыўны. Але у вось гэтай семіцкай культуры ва ўсходзе так называлі людзей навукі і вось менавіта астраномаў і тыя, хто глядзелі на гэтыя планеты, хто разважалі. І вось вельмі цікава, што Евангелле не кажа нам, колькі іх было. Папросту кажуць, што прыйшлі, але ахвяравалі золата, кадзіла і мірру, і вось на падставе гэтага тэолагі кажуць, што іх можа быць было 3, бо прынеслі 3 дары. У адным з апокрыфаў, гэта такія кнігі, якія не ўвайшлі ў канон наш, кажуць, што гэтых каралёў было 4. І 4-ы кароль, ён таксама ўзяў свой дар, нёс Хрысту, але ахвяраваў яго бедным. І настолькі ён засаромеўся, што не прынёс свой дар Хрысту. Але таксама вось у гэтых апокрыфах сказана тое, што гэты 4-ы кароль, ён з'яўляецца вобразам ахвярнасці. Ён з'яўляецца вобразам таго, што мы можам ахвяраваць іншаму. І што сапраўдная ахвярнасць, сапраўдны падарунак, нейкі сапраўдны дар, ён заўсёды з'яўляецца ананімным. Што ніхто ніколі не крычыць: «Вось я табе зрабіў тое дабро, гэтае дабро». Што вельмі цікавы такі факт знайшоў, што можа быць гэтых каралёў было 4. І таксама традыцыя, яна кажа, што каралі маглі мець такія імёны. Каспар, хутчэй за ўсё, ён быў афрыканцам, яго цёмнаскурым заўсёды малююць. Мельхіор можа быць еўрапейцам і Балтазар азіятам. І гэта такі вобраз таксама ў іканаграфіі, у вобразах, што ўвесь свет у гэты дзень аддае Хрысту хвалу, аддае Хрысту пашану, што няма такога кантыненту, дзе б людзі не пачулі пра Хрыста. І вось з гэтымі дарамі таксама золата, кадзіла і мірра. Золата азначае каралеўскую годнасць Хрыста, кадзіла яго святарства, а мірра гэта чыстыя алеі з такіх горных траваў, яно азначае чыстасць слова, прароцкую годнасць Хрыста. Паглядзіце, таксама кожны з нас, мы ўспамінаем таксама сёння вось ваду прынеслі, хрост пана, кожны з нас мае гэтую годнасць, годнасць святара, годнасць караля і таксама годнасць прарока. Таксама можа сёння гэты заклік гэтага свята, каб на сябе паглядзець трошачку іншымі вачыма, што я ўсё гэта маю, проста можа патрошачку трэба паработаць над сабой, памаліцца, пасузіраць Бога, каб штораз больш у сваім жыцці гэта адкрываць. І апошняя думка, што вось тое, што мы пішам сёння на нашых дзвярах, тое, што мы крэйду благаслаўляем, вось гэтыя 3 літары С, М, Б, вось некаторыя іх звязваюць з імёнамі гэтых каралёў, калі на латыні пішам, але таксама ёсць пераклад, што няхай Христос благаславіць гэтаму дому. Христус, як С, мансіонем М, бенедикат. Гэта з лацінскай мовы, што няхай Христос благаслаўляе гэтаму дому. І вельмі прыгожа, калі мы ходзім па калядзе, таксама хутка ўжо распачнем, вельмі, ведаеце, радуецца сэрца, калі прыходзіш у дом, глядзіш, а над дзвярымі надпісана ЦМБ, там 2025, і ты ведаеш, што тут жывуць хрысціяне. Ты ведаеш, што тут жывуць твае людзі. І ўжо нават інакш заходзіцца ў гэты дом. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай сапраўды Христос нам благаслаўляе, няхай благаслаўляе нашым дамам, а мы, каб сапраўды адкрывалі гэтае жыццё, гэтае святло зоркі, святло Хрыста ў сваім жыцці, і каб таксама стараліся на нашае жыццё
глядзець вачыма Бога, вачыма святла. Амэн. Вызнаем нашу веру и веру у одиного Бога, Отца всемогутного, Бога от Бога, светлого от светлого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от нестворенного, одиносутного Отцу, праздник Бога все сталось. Он для нас людей и для нашего спасения. Крыжованы так само за нас при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и снова придя у хвале, судить живых и померных, и о благодарству не будет конца. Животворцу, из Отца и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала. Один и святый католический апостольский костел, вызнаю один просто для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных. Да Бога, які жадає збавить усіх людей, узнесем наши супольные молитвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла ўсталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую ўзнагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Хрыстовай праўды. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай і здароўі для Франка. Цябе просім. Молімся за памерлых, за Чэслава і Ірыну, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і спакой ад Божага дзіцяці. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб падораныя Тваёй ласкай мы заўсёды трывалі ў еднасці з Табою, праз Хрыста, Пана нашага. Святого Божа
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Пане, просим Тебе, ласкаво взглянь на дары Твоего костела. Ужо не золото гэта кадила и мира, але Иисус Христос, які ў гэтых дарах выяўляецца. Яго складаем у ахвяру і спажываем, які жыве і валадарыць на веки вечныя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим мы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он на гэта и справядлива. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божы. Сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў, Твайго Сына Езуса Хрыста. Калі Ён прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебе, праз Езуса Христа, Сына Твоего Пана нашага, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра ўсіх нашых парафіянаў, наших родных і блізкіх, і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць, за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі Твой адзінародны Сын, роўны Табе ў вечнай славе, аб'явіўся нам у чалавечым целе, найперш з пашанаю успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі просім гэтую ахвяру ад нас Тваіх слугаў і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас, целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Всемагутнага, і падзяку Табе складаючы,
благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть свою, Пане Иису, признаем Твое воскресенье и чекаем Твоего присягания. Пане, мы слуги Твои и Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў неба ўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, всемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, пред аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакой. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё валадарство. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Ранку Божий, який береш на себе враги свету, смилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе враги свету, смилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе враги свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму.
Молимся. Просим Цябе, Пане, заўсёды і ўсюды ідзі перад намі светачам нябесным, каб чыстаю душою мы спасцігалі таямніцу Эўхарыстыі, у якой бярем удзел згодна з Тваёй воляй, і з радасцю яе прымалі праз Хрыста Пана нашага. Яшчэ, дарагія, асвецім крэйду, кадзіла і ваду, якія вы прынеслі, таксама тыя, якія можна будзе ўзяць пасля заканчэння святой імшы. І тут ёсць трошкі мы падрыхтавалі таксама. Я так і калі брат Сергей казаў, што мы вельмі радуемся, калі па калядзе бачым надпіс ЦМБ 2025, то нават калі бачым у 2020 і 2019 таксама радуемся. Ну, добренька, здаецца, падрыхтавалі. Цяпер памолімся. Божа, адзінае і вечнае святло, Ты прывёў мудрацоў да Твайго Сына і аб'явіў яго ім як валадара над валадарамі. Яны, паверыўшы, пакланіліся яму і прынеслі свае дары. Май ласку паблагаславіць гэту крэйду для пазначэння дзвярэй нашага жылля, у якім мы прынялі святло Твайго аб'яўлення. Учыні, каб мы станавіліся ўсё больш дасканалым святлом для свету, асабліва для тых, хто Цябе шукае. Божа, благаславі кадзіла, каб яго прыемны водар узносіўся разам з нашымі малітвамі да Твайго аблічча. З'яднаныя з Тваім Сынам, які пасяліўся сярод нас, каб аб'явіць нам Цябе, і які сядзіць праваруч Цябе, каб заўсёды заступацца за нас, просім, учыні нашыя дамы месцам штодзённай малітвы. Пане, Божа ўсемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, і благаславі гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Хрыста, Пана нашага.
Шчыра вам дзякую за супольную малітву, за прысутнасць, за цярплівасць. Ну, трэба ўжо заканчваць, бо нам з братамі яшчэ таксама трэба ўсе дзверы тут пападпісваць, паблагаславіць наш кляштар. Таму прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог, які паклікаў вас з цемры ў сваё цудоўнае святло, няхай шчодра адорыць вас благаслаўленнем і ўмацуе вашыя сэрцы ў веры, надзеі і любові. Христус, які сёння з'явіўся свету, як святло, што зяе ў цемры, няхай дапаможа вам з вераю ісці за ім, каб вы былі святлом свету. Бог, які святлом зоркі прывёў 3 каралёў да збаўцы, няхай і вас пасля зямнога вандравання прывядзе да нязгаснага святла свайго валадарства. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михайле,